Вітаю, шановныя калегі. Мы з вами, як заўсёды, як штомесяц на прасторы польскай культуры у цыкле сустрэч санаторый пад кліпсідрай. Прастора, інтэрнэт не перашкаджае. Яднае нас мастамі паразуменне тых, хто любіць польскую і беларускую літаратуру, тых, хто любіць пераклады і размаўляе слухае перакладчыкаў, аўтараў, тых, хто дапамагае кнізе сустрэцца з чытачом. Это мы. Сёння гаворым пра прыўкраснага польскага паэта, аднаго з найулюбёнейшых, аўтары якога часам называлі прынцам паэтаў. Вельмі радаваліся палякі, радуюцца, што Мілаш, што Шымборска заслужана атрымалі свае нобелеўскія ўзнагароды, але часам любяць дадаваць, што найбольш яе варты і добра б было б, каб яе атрымаў Збігнеў Герберт. Сёння гаворым пра яго. Дазволю сабе некалькі словаў з прадмовы да беларускай кнігі Герберта, маёй сённяшняй суразмоўніцы, прыўкраснай Марыны Казлоўскай, якая напісала прадмову да кнігі «Рэканструкцыя паэта» і дала такое сабе азначэнне. Збігнеў Герберт – прадстаўнік пакалення 1956, загартаванага агнём Варшавы, пакаленне вывіхнутага веку, пакаленне паэтаў-маралістаў, што імкнуліся абараніць права асобы быць сабой і захаваць чалавечую годнасць, супрацьпаставіўшы спрадвечныя каштоўнасці навязанаму звонку абсурду, у якім адзіным дазволеным чалавеку пачуццём быў штодзённы жах. Паэзія – дачка памяці. Для Збігнева Герберта памяць стала пакліканнем, абавязкам, цяжарам, з якім трэба было наноў вучыцца жыць, дыхаць, верыць і дараваць. Перакладчыца польскай літаратуры, польскай паэзіі, польскай прозы Марына Казлоўская, прашу любіць, шанаваць і дапамагаць мне разгаварыць маю суразмоўніцу. Вітаю цябе, Марына. Вітанне ўсім, хто знайшоў сёння час далучыцца да нашай размовы. Класна напісала. Сама ж дзіўлюся. Вось жа. То уводзім у нашага сённяшняга аўтара. Вельмі доўгае жыццё, як на пакаленне калумбаў, якія згарэлі ў варшаўскім паўстанні. Збігнеў Герберт, паэт, аўтар, які выжыў. Але і вельмі кароткае жыццё, калі параўноўваць з тымі патрыархамі, якія прыйшлі пасля пакалення калумбаў. Вельмі доўга жыў Чэслаў Мілаш, вельмі доўга жыў Тадэвуш Ружэвіч, Віслава Шымборска. 73 гады Герберта магло быць і болей. Каб паэт, можа быць, лепей харчаваўся, не траціў грошы ў замежных паездках выключна на музеі, на спазнаванне культуры, каб чалавек згаджаўся, як большасць палякаў, з абставінамі, а не ішоў на суперак. Збігнеў Герберт маральны, інтэлектуальны, эстэтычны аўтарытэт, аўтар 9 кніжжа, як мая суразмоўніца, следам за польскімі крытыкамі часам гаворыць, хоць кожную з гэтых паэтычных кніжак можна разглядаць паасобна. Вось ён на партрэце, з формай вушэй, якую цяжка пераблытаць, з іранічнай усмешкай, з чымсьці вельмі дзіцячым і вельмі філасофскі мудрым у абліччы адначасова. Аўтар некалькіх, аўтар драматургіі выбітнай, сярод якой па-беларуску ёсць пячора філосафаў, аўтар шэрагу радыёп'ес, сярод якіх ёсць рэканструкцыя паэта, радыёп'еса пра сучаснага, блізкага, зразумелага нам Гамера. Герберт – аўтар культавых інтэлектуальных эсэ. Барбажынца во броdzie, Варвар у садзе, Лабірынт над морем,
натюрморт з цуглямі. Ладная частка гэтых эсэ таксама перакладзеная на беларускую. Збігнеў Герберт, які нарадзіўся у балючую для кожнага беларускага інтэлектуала дату 29 кастрычніка, ёсць у гэтым штосьці 100 гадоў таму, у 1924 годзе. Збігнеў Герберт, які нарадзіўся ў горадзе, мы будзем яго сёння згадваць, які доўгія гады не называў па імені. Горад, зразумела, вядзецца пра Львоў, горад польскамоўны, горад ягонага дзяцінства, горад, які ён мусіў пакінуць. Збігнеў Герберт, які спазнаў полымя вайны, а потым ідэалагічны прыгнёт, калі доўгі час, каб штосьці сказаць, трэба было ісці на кампраміс, а Герберт знаходзіў спосабы на гэты кампраміс не ісці. Гэта значыць, кніжны дэбют паэта свайго пакалення вельмі моцна зацягнуўся. Гербертаўскія кнігі сталі з'яўляцца толькі пасля польскай адлігі з 56-го году. 56-й струна святла, 57-й Гермес, пёс і зорка, і гэтак далей. Кожная кніга рабілася падзей. Герберт хутка зрабіўся міжнароднай, еўрапейскай, амерыканскай, ізраільскай, паўсюль, дзе чытаюць і шануюць паэзію зоркай. Будучы нобелеўскі лаўрэат Чэслаў Мілаш нейкі час у Амерыцы быў вядомы найперш як англамоўны перакладчык Збігнева Герберта. Такая сабе іронія. Герберт, які зрабіўся рана ці позна і прысутным на беларускім даляглядзе у перакладах. У перакладах светлай памяці нашых калегаў Юрася Бушлякова, Сержа Мінскевіча, у перакладах Марыны Казлоўскай, з якой мы размаўляем. Вось вы бачыце на экране не ў Беларусі, але ва Вроцлаве у калегіі Усходняй Еўропы выдадзены двухмоўны томік «Рапарт з гораду ў аблозе». Увага, густоўнае афармленне ад культавага Міхала Анімпадыстава. Гэта 2006 год. Далей Герберт пачаў з'яўляцца па-беларуску двухтомнікамі. І вось першы з гэтых двухтомнікаў «Рэканструкцыя паэта». Гэта некепскі выбар вершаў з драмай аднайменнай пра Гамера з радыёп'есай на прыканцы. А другая, заўважце, два томікі, таксама Міхалам Анімпадыставым густоўна аформлены. Спроба апісання — гэта выбраныя эсэ з ягоных трох кніжак. І «Варвар у садзе», дзе ён усталёўвае адносіны з заходняй еўрапейскай высокай цывілізацыяй і культурай. І з «Лабірынтам над морам», дзе ён прамацвае прысутнасць антычнай культуры ў нашым свеце. Ну і натхнёны Галандай, галандскай культурай, галандскім жывапісам, натюрморт з цуглямі. І нарэшце другі двухтомнік праз некалькі гадоў з'явіўся, таксама у выдавецтве Логвінава. Першы паэзія і драматургія, другі эсеістыка, ўжо нашмат больш капітальны поўны збор. Шукайце, гэта ўсё бібліяграфічныя рэдкасці, але вельмі рэкамендую вам гэтыя томікі. Вось жа, перш чым першае пытанне закінуў Марыне, можа быць, на правах эпіграфа, вельмі дзіўны верш, праграмны, я б сказаў, верш з падвойным прысвячэннем, адначасова у вечнасць антычную Марку Аўрэлію і адначасова старэйшаму калегу, настаўніку, прафесару, выкладчыку Герберта Генрыху Эльзенбергу. Хто тут можа быць адзін і ёсць у нейкім сэнсе увасабленнем другога? Адказнасць за ўсё нясе трэці. Дабраныч, кнігу загарні і лямпу пагасі.
Бо хутка зайграюць зоры у вышыні чужою мовай нам пабудку. То варвараў сігнал, яшчэ неведамы тваёй лацей. Прыбоем вусціш апячэ, і чалавечы бераг згіне. Ты чуеш, Марку? Хваля б'е, узбунтаваная стыхія, сцірае літары твае падмуркі і муры людскія. А мы дрыжаць на ветры зноў, на голаў сыпаць попел станем, шукаць непатрэбных слоў у суцяшэнне мёртвых зданий. Подай руку праз ноч і прэч, спакой шляхетны і няшчыры, сляпому свету запярэч, што рве 5 пачуццяў ліры. Ні ў дапамогу зор не верач, ні ў травы, бо не зменіць лёс тваёй непераможнай веліч маіх бездапаможных слёз. Вось жа, Марына, першае пытанне між непераможнасцю і бездапаможнасцю, якія абедзве ёсць у гербертаўскай постаці. Ці можам мы і з якім правам назваць яго паэтам-філосафам, паэтам-інтэлектуалам, паэтам-маралістам? Наколькі апраўданыя ўсе гэтыя цэтлікі, што прыраслі да яго? Ну, направду апраўданыя, бо все залежыць ад таго, з якой оптыкай падыходзіць да ягонай паэзіі і што ты хочаш там убачыць. Да? Што чытач хоча убачыць. Убачыць маральныя запаветы, як, не ведаю, пасланне пана Когета, і спрабаваць па гэтых запаветах жыць, бо заўжды лягчэй, калі нехта дае табе запаветы, да, а не выпрацоўваць іх унутрана. Альбо убачыць вялікага іраніста, які здольны іранізаваць самога сябе найперш, і з той дзіўнай сітуацыі, у якой яму давялося жыць, бо толькі апошнія гады свайго жыцця ён ужо, будучы хворым, нямоглым чалавекам, здолеў апынуцца ў сітуацыі свабоды ў сваёй краіне. Альбо бачыць і спрабаваць паглядзець на яго як на паэта, які спрабуе знайсці мову, якой можна пра ўсё, што адбываецца навокал, пра вось гэты абсурд размаўляць. Мову, якая б дазволіла абысці цэнзуру, мову, якая б дазволіла табе выказацца, мову, якая б зрабіла тое, што ты перажываеш, зразумелым твайму і замежнаму чытачу, што для Герберта, мне здаецца, вельмі важна. І гэта важна для нас, для беларускай літаратуры. Для мяне гэта было важна як для перакладчыцы Герберта. Гэта было самае цікавае для мяне паспрабаваць паглядзець, якія механізмы былі у паэтаў суседніх літаратур вось у той сітуацыі, у якой яны апынуліся, для таго, каб ствараць класную паэзію, якую можна перакладаць, інтэрпрэтаваць і падыходзіць да гэтага з рознымі оптыкамі, спрачацца пра гэта, і каб гэта было цікава. Можа, мы нават разоў паспрачаемся, хоць не думаю, што наша оптыка моцна розніцца. Вось што мы прапануем, я думаю, дзякуй добрыя людзі, якія нас зараз глядзіце і слухаеце, каб не занадта тэарэтычна над усім гэтым лунаць, мы будзем пытанні чаргаваць проста з чытаннем. Мы абое з Марынай перакладчыкі Герберта, і прапаную пачаць з гэтага табуяванага дзесяцігоддзямі у назве, але пазнавальнага кожным палякам, нават тым, хто не бываў у Львове, так яго любоўна праз памяць апісвае Герберт. Калі ласка. Мой горад. Ён яго так у паэзіі сваёй называў увесь час. Мой горад, які, да, той, каго нельга называць. Акіян складае на дне зорку солі. Паветра дыстылюе бліскучыя камені. Знявечаная памяць стварае план горада. Марскія зоркі вуліц, планеты далёкіх пляцаў, зялёныя туманнасці садоў. Эмігранты ў пакамечаных фуражках скардзяцца на знікненне субстанцый.
скарбонкі з дзіравым дном губляюць каштоўныя камяні. Мне снілася, што іду з бацькоўскага дома ў школу. Ведаю добра дарогу. Па левай крама пашанды, 3-я гімназія, кнігарня, нават бачу праз шыбіну галаву старога бодака. Хачу павярнуць да катедры. Раптам від абрываецца. Далей дарогі няма, проста нельга ісці наперад. Аднак я ведаю пэўна, што тут няма тупіка. Ахіян хісткай памяці падмывае і крышыць карціну. Урэшце застанецца камень, на якім мяне нарадзілі. Штоночы стаю босы перад зачыненай брамай майго гораду. Звяртаю ўвагу на гэтую зачыненую браму, каб не хтосьці не думаў, што гэта выпадковая інтанацыя і маргінальная тэма. Так, яшчэ адзін тэкст. Пра цябе я ніколі. Пра цябе я ніколі сказаць не наважуся. Велізарнае неба майго кварталу. Не пра дахі, што стрымліваюць вадаспады паветра. Неймаверныя, пышныя дахі, фрызуры нашых дамоў. Не пра вас, мае комен, лабараторыі сум, што выцягваюць шыі за поўні, якая іх кінула. Не пра вокны, адчынены, зачынены, што трэскаюцца наўскос, калі мы паміраем за морам. Не апішу нават дома, што ведае ўсе мае ўцёкі і ўсе вяртанні. Хоць ён маленькі і больш не апусціць заплюшчаныя павекі, не перадаць нічым таго паху зялёнай партьеры, ані рыпенне прыступак, калі ўваходжу з запаленай лямпай, ані лістоты над брамай. А я хацеў апісаць пра клямку форткі ў тым, а я хацеў напісаць пра клямку форткі ў тым доме, як шорстка сціскала руку, як па-сяброўску рыпела. Хоць ведаю пра яе гэтак шмат, а толькі нанізваю бездапаможна банальныя пацеркі слоў. Столькі пачуццяў змяшчаецца між ударамі сэрца, столькі прадметаў трымаеш 2 рукамі. Не здзіўляйся, што мы не ўмеем апісваць свет, толькі звяртацца да рэчаў. Пяшчотна, па імені. Не ведаю, колькі какетства ў гэтым мы не ўмеем апісваць свету, толькі звяртацца да рэчаў па імёнаў. Герберт віртуоз, экфразісус, сказалі б, вялікі майстар пераводзіць візуальную карцінку ў словы і прымусіць ажыць гэтую карціну. Гэтыя словы карцінкай ужо ў чытачы, у перакладчыку. Вось жа, Марына, памяць дзяцінства, вобразы дзяцінства, наогул феномен памяці, Львоў у вершах паэта і ўсё, што гэтаму суправаджаецца. Сямейныя хатнія вобразы, армянская бабуля, пяшчотная маці, у бліскучых вершах апяяны бацька і гэтак далей. Як гэта табе, як чытачцы і перакладчыцы, бачыцца? Яно зусім... Калі я рыхтавалася да нашай сустрэчы і перачытвала вершы Герберта, я зразумела, што маё ўспрыманне гэтай паэзіі змянілася праз пэўныя жыццёвыя абставіны, і цяпер мне зразумець Герберта нашмат прасцей, ён мне стаў бліжэйшым, чым быў тады, калі я чыста гіпатэтычна уяўляючы сабе гэты досвед аддзеленасці ад месца, куды ты хочаш патрапіць, але гэта месца існуе толькі ў тваёй памяці, бо калі ты туды вернешся, гэта ўжо... З Варшавы, Беларусь, Львоў, паляка бачыцца інакш. Ну так, але вот ёсць горад, з якім цябе звязвае самае найдаражэйшае, гэта ўспаміны дзяцінства. Свет, якога няма, бо няма таго Львова, няма той дзяржавы, у якой гэты Львоў існаваў, няма той сям'і, якая для цябе стварала гэты горад. І все, што ёсць у памяці, але пры гэтым яна міфалагізуе, да? Яна падманвае, яна незразумела, дзе там праўда. Да? І ён віртуальна стварае гэты міф, як кожны з нас на сёння стварае міф
таго горада, ў які мы хацелі б, але не можам патрапіць. І можа быць, апрача таго, што ты туды вяртаешся ў думках, існуе вялікі страх вярнуцца туды напраўду і зразумець, да? Сутыкнуць гэтую рэальнасць з тым міфам, які ёсць у тваёй галаве. Мне здаецца, на такі эксперымент цяжка ісці, і Герберт не пайшоў. Я, прынамсі, нідзе не чытала, што ён вяртаўся ў Львоў. У поздней кнізе Равіга ёсць верш «Падарожжа» Лешку Электаровичу, прысвечаны «Высокі замак». Верш, з якога вынікае, што лірычны герой у сталым узросце паспрабаваў вандроўку па Львове. Ну, вось бачыш, рызыкнуў. Але бачыш, верыць Герберту з фактаграфічнага пункту гледжання не абавязкова. Ён містыфікатар. Ён прыпісаў сабе радавод легендарны, узводзячы сябе да паэта-метафізіка Джорджа Герберта. Ён прыдумляў гісторыі, злы языкі гавораць, што гісторыю канспірацыі супраціву 40-х у другой сусветнай, але не ўваходзім у гэта. Давай пагаворым пра Герберта Пратэя, пра Герберта, які адпаведна оптыцы мяняў літаратурную форму гэтага свайго бачання. Я пачаў з рэдкага, але прысутнага ў Герберта рыфмаванага верша. Мы працягнулі класічным гербертаўскім верлібрам. У другой яго кнізе «Гермес, пёс і зорка», 57-й, вялікая кніга, як так на палякаў адначасова гуканне Еці і Гермес, пёс і зорка. Што робіць адліга, калі доўга нельга, а раптам робіцца нешта можна. Як мінімум дзве геніальны. А яшчэ ў той жа год Станіслав Ежелец «Непрычесаныя думкі» выдае Польшчу, проста эстэтычны лідар Еўропы і свету тагачасты. Вось жа, другая палова кнігі — новая форма. Паэтычная проза, як яе назвалі рэдактары, альбо верш у прозе. Давай, можа быць, некалькі такіх мініяцюр і абразкі, сказалі беларускія літаратуразнаўцы. Зняў з языка. І, можа быць, не до конца мелі працу. Давай прадставім слухачам, чытачам. Прачытаю колькі такіх абразкоў. Эпізод у бібліятэцы. Светлавалосая дзяўчына схілілася над вершам. Вострым ланцэтам алоўкам пераносіць на белы аркуш словы і замяняе іх на рыскі, націскі, цэзуру. Лямант забітага паэта цяпер выглядае як саламандра, аб'едзеная мурашамі. Калі мы неслі яго пад абстрэлам, я верыў, што ягонае яшчэ цёплае цела уваскрэсне ў слове. Цяпер, пабачыўшы смерць слоў, я ведаю, што няма мяжы распаду. Застануцца па нас у чорнай зямлі параскіданыя гукі, націскі над нябытам і прахам. Трошкі іншая інтанацыя верш «Сямёра анёлаў». Шторанку прыходзяць 7 анёлаў. Уваходзяць без стуку. Адзін з іх рэзкім рухам дастае з маіх грудзей сэрца, прыкладае да вуснаў. Іншыя робяць тое самае. Тады ўсыхаюць ім крылы, а твары са срэбных робяцца барвянымі. Падыходзяць, цяжка грукаючы сваімі сабой. Сэрца пакідаюць на крэсле, як пусты кубак. Трэба напаўняць цэлы дзень, каб уранку анёлы не адыходзілі, срэбныя і крылатыя. І яшчэ адна такая карацелька для тых, хто можа быць без надзеі. Світанне. У найглыбейшы момант перад світаннем чуецца першы голас, тупы і востры адначасова, як удар нажа. Потым з хвіліны на хвіліну ўзмацняецца шоргат, дзяўбе камель ночы. Здаецца, няма надзеі. Тое, што змагаецца за святло, смяротна кволае. І калі на даляглядзе з'яўляецца скрываўлены распіл дрэва, нерэальна вялікі і напраўду болесны, не забудзьма блаславіць. Дзякуй. Некаторыя даследчыкі гавораць, што з'яўленне вершаў прозы дзесьці
адбываецца паралельна яго наведваннем Еўропы, а дакладней ягоным кантактам з Францыяй, з французскай культуры. Глядзіце, як ноткі сюррэалізму і нават дадаісцкай іроніі тыя, хто польскія калегі, зразумела, у беларускіх школах няма ў праграме Герберта, глядзяць на яго як на нешта манументальна застылае, пафаснае, што зверху усімі тамамі культуры і маральных сцверджанняў навісае над чалавекам. Гэтыя вершы проста выносяць мозг, якія яны могуць быць іншыя. Таксама некалькі прыкладаў. Маці да яе сынок. У хатцы на ўскрайку лесу жылі сабе маці да яе сынок. Яны любілі адно аднаго, моцна-моцна. Разам глядзелі на заходы сонца, ды кармілі з рукі свойскія гадзіны. Разам не хацелі паміраць, але мама памерла. А сынок застаўся. Калі па праўдзе, гэта быў ужо досыць стары дыванок перад ложкам. Курыца. Кожнаму калегу па рамяству раю прачытаць некалькі разоў, як антыдот супраць лішняй пыхі. Курыца – красамоўны прыклад, да чаго даводзіць блізкае суіснаванне з людзьмі. Яна цалкам страціла птушыную лёгкасць і чароўнасць. Хвост тырчыць над вялікай гускай, як агромністы капялюш у найгоршым стылі. У рэдкія моманты натхнення яна стаіць на адной назе, залеплівае круглыя вочы перапончатымі павекамі і выглядае да ўзрушэння агідна. І ў дадатак гэтая пародыя на спеў, душараздзіральныя малітвы над рэччу неперадавальна смешны, круглым, белым, брудным яйкам. Курыца нагадвае некаторых паэтаў. І апошняе. Як? Я сказаў, твае вочы як зоркі. І адразу ж быў вырваны з яе абдымкаў. Сяджу цяпер на маленькай планеце, а яна ўнізе выцягвае рукі і крычыць. Як моцна я памыляўся. Зоркі пустыя і сляпыя, як камяні. Я падумаў, што мог бы вярнуцца, калі б сказаў, гэтая зорка, як твае вочы. Але гэта неправда. Канец цытаты. Вось і жывіце з гэтым людзі, якія ведалі Герберта толькі хрэстаматыйна. Марына, заканамернае пытанне, якое месца іронія займае у гербертаўскім свеце? Здавалася б, такое далёкае ад маралісцкага паслання, ад змагарскага пафасу, ад думання ў катэгорыях айчыны і гэтак далей. А мне здаецца, змагарскі пафас з узростам там прыбыў проста. Што самыя класічныя такія маралізатарскія вершы, яны ўжо былі напісаныя сталым чалавекам. А іронія была заўжды такім антыдотам да таго, каб сябе і сітуацыю вакол сябе ўспрымаць сур'ёзна. Сітуацыю, дзе ёсць, там, не ведаю, саюз пісьменнікаў, дзе праходзяць нейкія пасяджэнні незразумела каго. Вот гэта вся ж гэта... Хвілінечку, прыклад для пераймання. Герберт не ўваходзіў, ціхенька выйшаў, як толькі зразумеў з саюзу пісьменнікаў. Ну, то бок, вот ёсць гэтая шэрасць, дзе ўсе звязаныя адным ланцугом, і калі ты не можаш з гэтай шэрасці нікуды падзецца, Герберт у выніку знайшоў для сябе куды падзецца, бо самыя такія цёмныя часы ён бавіў за мяжою, вывучаючы культуру і спрабуючы знайсці месца Польшчы ва ўсім гэтым вялізным культурным свеце. А калі ты знаходзішся ўнутры, адзінае, што можа ўратаваць твой здаровы сэнс, гэта іронія. Ён гэты інструмент выдатна, мне здаецца, стасаваў і ў дачыненні да навакольнага свету, і ў дачыненні да самога сябе. Бо вось гэты абразок пра курыцу цалкам можна было падрысаваць і самому сабе таксама. І гэта тое, чаго нам страшна часта не стае і чаму можна павучыцца вось у гэтай паэзіі. Менавіта іроніі.
падхопліваю яшчэ адзін спосаб ратавання, хапанне за брытву, да, як топішся, то і за брытву схопішся, ці за саломінку. І яшчэ адзін спосаб вучыцца. Польская культура на адлегласці дасягнуты, на дасяжнасці рукі ад нас. З нейкімі фонетычнымі, граматычнымі адрозненнямі мы, тым не менш, разумеем нават не глыбока чытаныя 90-95% тэксту, але разам з тым яна зробленая інакш. Я кажу пра паэзію, напрыклад, у параўнанні з нашаю, бо мацней арыентаваная на іншыя кніжныя ўзоры. Што гэта вырашае? Класічная адукацыя ў дзяцінстве, веданне замежных моваў, большая мабільнасць у савецкія сацыялістычныя часы, магчымасць кудысьці паехаць і ўвайсці ў кантакт. Глядзіце, як Максім Танк со сваім падвойным дном заходняй Польшчы і магчымасці польскіх кантактаў моцна адрозніваўся ад іншых беларускіх савецкіх паэтаў якраз шырынёй такой палітры. Прапаную пачытаць што-небудзь з-пад зоркі сусветнай культуры, што-небудзь з-пад зоркі Гамлета. Самы галоўны тэкст для мяне Герберта. Для мяне вся польская літаратура і задума перакладаць нешта з польскай паэзіі і прага гэта рабіць з'явіліся пасля гэтага тэксту. Трэн Фортенбрас. Цяпер, калі мы засталіся сам-насам, можам пагутарыць прынц як мужчына з мужчынам. Хоць ляжыш ты на сходах, бачыш не болей за мёртвага мураша, толькі чорнае сонца са зламаным праменнем. Ніколі не мог я думаць пра рукі твае без усмешкі. І цяпер, калі ляжаць на камені, як раскіданыя гнёзды, такія ж безабаронныя, як і раней. Канец менавіта ў гэтым. Рукі ляжаць асобна, шпага ляжыць асобна, і галава, і ногі рыцара ў мяккіх пантофлях. Пахованы будуць салдацкія, хоць і не быў ты салдатам. Гэта адзіны абрад, трохі вядомы мне. Не будзе грамніца ў спеву, будуць кноты і грукат, артылерыйскія коні, падкутыя боты, шаломы, крэп па бруку, барабан. Ведаю, непрыгожа. Гэта мае маневры да атрымання ўлады. Трэба ўзяць горад за горла і страсянуць. Так ці інакш ты мусіў загінуць, Гамлет, не быў для жыцця ты. У крыштальныя веры ў паняцці, не ў чалавечую гліну. Жыў у бясконцых сутаргах, не быў сне, лавіў хімеры. Прагна хапаў паветра і зараз жа ванітаваў. Не ўмеў ніводнай людскай рэчы, не ўмеў нават дыхаць. Ты маеш спакой, Гамлет. Зрабіў ты ўсё, што мусіў. Маеш спакой. Рэшта не цішыня, але належыць мне. Абраў ты лягчэйшую частку, эфектны ўдар. Ды чым ёсць геройская смерць перад вечным няспаннем, з халодным яблыкам у руцэ на высокім крэсле, з відам на мурашнік і цыферблат. Бывай, прынц. Мяне чакае праект каналізацыі і дэкрэт адносна прастытутак і жабракоў. Мушу таксама палепшыць сістэму турмаў. Сам жа ты слушна заўважыў, Данія – гэта турма. Іду да маіх спраў. Сёння ўночы народзіцца зорка Гамлет. Ніколі нам не спаткацца. Што застанецца па мне, не будзе прадметам трагедыі. Не прывітацца нам, не развітацца. Жывём на архіпелагах. А тая вада, тыя словы, што ж могуць, прынц. Сярод гербертаўскай паэтычнай прозы ці вершаў прозы я адразу ў тваім перакладзе калісьці прачытаў, звярнуў увагу, як мне гэта падабаецца, які вось рэдкі прыклад хрэстаматыйнага падкрэслена твору, які падабаецца. Прачытай класік, калі ласка. Класік. Вялікае драўлянае вуха, заткнутае ватай і нудотамі Цыцэрона. Усе кажуць, вялікі стыліст. Сёння ніхто ўжо не піша такіх доўгіх сказаў. А што за эрудыцыя? Умее нават чытаць камяні. Толькі ніколі не дадумаецца, што жылкі мармуру ў тэрмах Дыяклетыяна – гэта разарваныя крывяносныя сасуды рабоў з каменяломні. Можна чытаць да бясконцасці, пагадзіцеся. Жылкі мармуру ў тэрмах Дыяклетыяна – гэта разарваныя крывяносныя сасуды рабоў з каменяломняў. Амбівалентная штучка культура, без яе нельга, з яе ўсё пачынаецца, але яе ўвесь час трэба крытычна пераасэнсоўваць з гледзяшча болю.
перасэнсоўваць гісторыю з гледзяшча тых, каму не далі слова. Пагадзіся, у гэтым увесь Герберт. Вот сярод ягоных, вот мы літаратурны сюжэт узялі, возьмем міфалагічны, хоць ён таксама ва ўсіх мастацтвах аукаецца. Даследчыкі лічаць адным з найлепшых таксама у Герберта твораў Аполлон і Марсій. Памятаеце гэты двубой мастацкі, які выйграе Аполлон і як карае за гэта таго, хто прайграў. Напраўду, двубой Аполлона з Марсіем абсалютнага слыху супраць вялікага дыяпазону адбываецца ўвечары. Калі, як мы ведаем, суддзі аддалі перамогу Богу. Прывязаны моцна да дрэва, ачышчаны дбайна ад скуры, Марсій крычыць. І крык ляціць у высокія вушы, а Марсій адпачывае ў цені свайго папярэдняга крыку. Пакуль у дрыжыках Аіды кефару чысціць Аполлон. Толькі здаецца, што голас Марсія аднастайны, што ён складаецца з аднаго галоснага «А». Насамрэч Марсій паказвае незлічоныя скарбы ўласнага цела. Печані лысай горы, белы ручай страваводу, шумных лёгкіх лясы, салодкія ўзгоркі цягліцаў, трымценне крыві і жоўці, зімовы вецер костак над памяцці соллю. Пакуль у дрыжыках Аіды кефару чысціць Аполлон. Цяпер далучаецца хор. Марсія, пазваночнік, той самы гук «А», ды толькі глыбейшы са смакам іржы. І гэтага ўжо зашмат для штучных нерваў Аполлона. Прысадамі, пасыпанымі жвірам, абсаджанымі самшытам, сыходзіць Бог пераможца, мяркуючы, ці не паўстане некалі з крыкаў Марсія. Новага віду мастацтва, скажу, канкрэтнай музыкі. Раптам яму пад ногі падае скамянелы салавей. Аполлон паварочвае голову і бачыць, што дрэва, да якога быў прывязаны Марсій, сівой. Цалкам сівой. Вось жа, не толькі да чытачкі, не толькі да перакладчыцы, але і да шматгадовай дасведчанай выкладчыцы літаратуры да цябе звяртаюцца. Які ён гербертаўскі класіцызм, што ён робіць з вечнымі вобразамі літаратуры, вандроўнымі сюжэтамі і топасамі. Спрабуе паставіць іх з ног на галаву. Ён пляце тут сваю міфалогію. І мне здаецца, праз гэтыя вобразы, універсальныя вобразы, спрабуе не тое, што стацца, знайсці сваё месца ў культуры і знайсці гэты універсальны досвед чалавецтва з аднаго боку і прыкінуць, як яно там, дзе Варшава, якая гарыць, гэта трое. А з іншага, альбо вот нічога не змяняецца. А з іншага боку паспрабаваць іранічна гэта перавярнуць і адкрыць у гэтым яшчэ нейкі сэнс, дадатковы сэнс. І знайсці мову, якой можна казаць не толькі пра нейкі універсальны досвед, але і пра свой уласны досвед у той сітуацыі, у якой ён знаходзіцца. Гэта такая прастора міфа і прастора свабоды і інтэрпрэтацыі, міфа і інтэрпрэтацыі свабоды. Ну і гэта штука, якая патрабуе чытача, які ва ўсім гэтым разбіраецца. Гэта такая ж паэзія, як у Максіма Танка, у верлібрах Танка, да? Калі які-небудзь там 50-е гады раптам з'яўляецца Біблія у вершы. І рабі з гэтым, што хочаш, але простую форму, якую аўтар выбірае, ён можа сабе гэта дазволіць. Герберт робіць тое самае, звяртаючыся да міфа, уплятае сябе вось у гэтую прастору еўрапейскай і вносіць туды сваё слово.
Вечныя вобразы яны з аднаго боку паскараюць камунікацыю, скажаш а адукаваны чытач разумее Б, С, але з іншага боку яны з іх кожны раз трэба, выбачайце, як Аполлон з Марсе, штосьці садраць, каб выдабыць новую эмоцыю з нейкай вось падстёртай універсаліі. Адным з спосабаў, адной з праявай, як з агульнымі месцамі працуе Герберт, ну, скажем, з жанрам утопіі, я наш антыутопія, бо чамусьці хочам звычайна як лепей, а выходзіць як заўсёды. Давай прыглядзімся да... Мы сённяшняе спатканне назвалі справаздачай з раю. Вось ён, тытульны верш, які даў ёй назву. Ну, Герберт жыў у раі, скажем прямо, недзе з 44-го года пачынаючы. У раі працоўны тыдзень доўжыцца 30 гадзін. Заробкі большыя, кошты стала меншаюць, фізічная праца не мучыць праз меншае прыцягненне. Рэзанне дрэва быццам праца на друкарцы. Грамадскі лад трывалы, кіраўніцтва разумнае, напраўду ў раі лепш за які-небудзь край. На пачатку мела быць іначай. Зіходкія колы, хоры, ступені абстракцыі, але не ўдалося аддзяліць дакладна цела ад душы. І трапляла сюды з кропляй сала нітка цягліцы. Трэба было рабіць высновы, змяшаць зерне абсалюту з зернем гліны. Яшчэ адно адступленне ад дактрыны, апошняе адступленне. Толькі Ян прадбачыў у воскрэсенне цела. Бога сузіраюць нямногія. Ён толькі для тых з чыстай пнеўмай. Рэшта слухае паведамлення пра цуд і потоп. З цягам часу ўсе пабачаць Бога. Калі тое станецца, невядома. А пакуль у суботу о 12-й апоўдні сірэны салодка выюць. З фабрык выходзяць нябесныя пралетары. Пад пахай нязграбна нясуць свае крылы, як скрыпкі. Такая класная карціна магла патрымацца з гэтага ўсяго, сюррэалістычная. Ну і атрымалася, у прынцыпе. Босх мог бы такое намаляваць, правда? Так. Уласна, пасля 4 кніг, напісаныя як бы з іроніі альбо без, з рыфмай альбо без, верлібрам альбо вершы ў прозе. Але адлегласць паміж інстанцыяй, якая апавядае, і аўтарам была яшчэ кароткая. Тое, што ты чытаеш, уже належыць да канону не толькі Герберта, але і персоны, якую ён прыдумаў і ад імя якога пачаў агучваць вершы. Пан Когет. Той 5-я ягоная кніга так і называецца «Пан Когета». І ў наступных раз-пораз гэты герой атрымлівае слова. Хтосьці гаворыць, што Поль Валерый падараваў мсье Тэста, якім скарыстаўся Герберт. Хтосьці відавочна гаворыць, што пан Когета столькі насеяў перайманняў у розных рэгіёнах еўрапейскай і шырэй сусветнай літаратуры. Дастаткова згадаць, што ў Амерыцы пэўны час выходзіў паэтычны часопіс з назваю «Пан Когета». Вось вам уплыў з заходняй і цэнтральнай Еўропы на ўвесь свет. А, скажем, Марцэліус Мартынайці зачараваў праз Разанова беларусы баладамі Кукуціса. Кукуціс відавочна літоўскае адгалінаванне пана Когета. Што гэта за конструкт такі патлумачыць? Пан, я думаю. І гэтым усё сказано. То бок у тоталітарнай літаратуры, па сутнасці, Герберт прыводзіць у паэзію свайго лірычнага героя, якога завуць «Я думаю». У сітуацыі, дзе... Завуць, выбачай, не толькі «Я думаю», але і «Я думаю», а таму скарочаная дэкартаўская формула. Так, я думаю, я сумняюся, я задаю пытанні. Замест таго, каб я веру, выконваю і прымаю. І гэта постаць на гады стане спосабам выказвання ў сітуацыі абсурду. І такога вывучэння гэтага абсурду з пазіцыі «я думаю». Ну і, напэўна, найважнейшае свае
маралізатарскія вершы. Ён напіша таксама з пазіцыі пана Когета. Трэба сказаць, што даследчыкі ламаюць копі. Когіта ён пафасная інстанцыя, ці ён іранічная, самая іранічная інстанцыя. Когіта гэта ўзор для пераймання, высокая планка інтэлектуалізму, ці гэта сярэдні статыстычны здрабнелы на меру цяперашняга чалавека інтэлектуал. Праблемы недавырашаныя, мы можам паспрачацца, як гэта разумеем. Давай пакажам пару прыкладаў, хай слухачы разбіраюцца. Пан Когета чытае газету. На першай старонцы рапарт пра смерць 120 салдат. Вайна цягнулася доўга, можна было прызвычаіцца. Побач рэпартаж пра сенсацыйнае злачынства з фотаздымкам забойцы. Вока пана Когета абыякава мінае салдацкую гекатомбу, каб з замілаваннем заглыбіцца ў апісанне штодзённага жаху. 30-гадовы работнік сельскай гаспадаркі пад уплывам неўратычнай дэпрэсіі забіў сваю жонку і 2 малых дзяцей. Дакладна ўзнаўляецца ход забойства, становішча цела ў іншыя падрабязнасці. Дарэмна шукаць на мапе 120 палеглых. За вялікая адлегласць хавае іх нібы джунглі. Не будзе уяўлення, бо іх замнога. Лічба 0 на канцы робіць з іх абстракцыю. Тэма для разважання. Арыфметыка спагады. Яшчэ адзін тэкст, мне здаецца, што ён Герберта вельмі збліжае з Шымборскай і з некаторымі тэкстамі Вяславы Шымборскай. Душа пана Когета. У яго ёсць душа, што важна. Раней, як вядома з гісторыі, яна пакідала цела, калі спынялася сэрца. З апошнім уздыхам ціха адлятала на нябесныя лугі. Душа пана Когета паводзіць сябе іначай. Яна пры жыцці пакідае цела без слоў развітання. Бавіць месяцы, гады на іншых кантынентах, па-за межамі пана Когета. Цяжка знайсці яе адрас, не дае пра сябе ведаць. Унікае кантактаў, не піша лістоў. Ніхто не ведае, калі вернецца. Можа, сышла назаўсёды. Пан Когета імкнецца пазбыцца нізкага пачуцця рэўнасці. Думае пра душу добра, думае пра душу з пяшчоты. Напэўна, яна мусіць жыць таксама і ў іншых целах. Душаў катастрафічна мала, не хапае на ўсё чалавецтва. Пан Когета мірыцца з лёсам, не мае іншага выйсця. Стараецца нават казаць «мая душа, мая». Думае пра душу з замілаваннем, думае пра душу з пяшчоты. А калі яна з'яўляецца, нечакана, не вітаецца з ёю словамі «добра, што ты вярнулася», толькі скоса пазірае, як яна сядае перад люстэркам і расчэсвае валасы. Зблытаныя, сівыя. Дакіну да партрэта адзін тэкст, якім пачынаецца кніга пана Когета, нейкую падказку пра тое, што не ўсё так проста, што можна у розныя ўваходы ў гэты лабірынт ёсць. Можна адно і тое ж інтэрпрэтаваць іранічна альбо пафасна пра 2 нагі пана Когета. Левая нага нармальная, як той казаў, аптымістычна. Трохі караткаватая, хлапечая, з пагоркамі цягліцаў, з добраю формай улыбкі. Правая, божа мой мілы, худая. На ёй 2 шнары. Адзін паўзахіллавы сухажылля, другі авальны, бледна-ружовы, ганебная згадка пра ўцёк. Левая схільная да падскокаў, аматарка танцаў, занадта любіць жыццё, каб рызыкаваць. Правая цвёрдая арыстакратка, з небяспекі смяецца. Дык вось, на 2 нагах, левай, якая нагадвае Санчо Пансу, і правай, падобнай да звар'яцелага рыцара, крочыць па свеце пан Когета. Крочыць і трохі кульгае. Магла б скаментаваць інтэлектуальна гэтую намаляваную паставу. Яна самадастатковая. Мне здаецца, што тут трэба проста здабыць кніжку, разгарнуць тэкст, яшчэ разік прачытаць і ўбачыць у гэтым тэксце. Тое, на што хапае інтэлектуальнага багажу. Не ведаю, кульгавага д'ябла альбо некага іншага. Сервантеса. Альбо нагадваю
Жана Кокто, скажем, про Аполлинера. Паэт адной ногою заўсёды прыкаваны да магілы, таму ходзячы ён кульгае, і гэтая кульгавасць надае зграбнасці ягонай хадзе. Непасрэдныя сюррэалістычныя іранічныя настаўнікі Герберта. То хай чытачы разгортваюць кнігу, а мы з 70-х перакрочваем у 80-е, і ўжо сусветна вядомая знакамітасць, якая умее, здавалася б, усё у паэзіі, зноў рызыкуе, зноў робіць штосьці незвыклае, гэта значыць новы польскі досвед, балючы досвед, чорны досвед, досвед непростых як бы дзён, спробы неудалага на гады здушанага ваенным становішчам паўстання. Герберт, які не проста не хоча, а цяпер і не можа жыць у Польшчы, не проста не хоча, але не можа друкавацца на радзіме. Выходзіць гэта ўсё ў эмігранцкіх выданнях у Парыжы. Зразумела, я пра культавую кнігу, як бы інтэлектуальны сцяг польскай салідарнасці, можна і так гэта вызначыць, рапарт з гораду у аблозе. Што гэта за вершы? Гэта вершы, якія ва універсальных катэгорыях спрабуюць апісаць досвед людзей, якія апынуліся у той сітуацыі, у якой апынуліся сёння беларусы, здаецца. Калі надзея была, і надзеі, здаецца, няма, і незразумела, калі яна з'явіцца, але ты ідзеш па дарозе і не можаш збочыць з гэтага шляху. І, адпаведна, мусіш казвацца, падтрымліваючы іншых нейкім чынам. І зноў жа, што самае галоўнае, самае каштоўнае, як мне здаецца, у паэзіі Герберта, паспрабаваць знайсці для гэтага выказвання форму, якая б той досвед, які ты перажываеш, не псавала, не змяншала той боль і тое напружанне, у якой жыве твая краіна. І вся гэтая кніга — хроніка паразы, вось хроніка жыцця, нібыта ў горадзе у аблозе, гэта спроба, як мне здаецца, знайсці гэтую мову. І спроба шыкоўная, бо грамадзянская лірыка, ну назовём яе, да, у школьнай класіфікацыі, вельмі часта адмірае разам з сітуацыяй, якая яе нарадзіла, да, яна такая матылёк-аднаднеўка, але Герберт знаходзіць форму, якая рэзануе і якая адгукаецца праз дзесяцігоддзі, то бок гаварыць нібыта пра надзённае, пра нейкія грамадскія, здавалася б, праблемы мовай зразумелай іншым, іншай культуры, людзям, якія размаўляюць на іншай мове, універсальнай мовы. Вось гэтымі кодамі абложаных гарадоў. Адзін з апошніх тэкстаў, зразумела, што вянчае кнігу на апошнім месцы хэдлайнерскім, аднайменны верш, які ёсць у розных беларускіх перакладах. Ілона Урбанович, Саўка, Юрась, Бушлякоў перастваралі. Але перад ім ёсць таксама вельмі важны праграмны верш Герберта, які называецца «Потэнга смаку» ці «Моц густу», верш, які ты пераствараў. Моц густу. Гэта зусім не вымагала моцы характару. Наша адмова, нязгода і ўпартасць. Мы мелі крыху неабходнай адвагі. Але па сутнасці гэта было справай густу, так густу, што змяшчае валокны душы і храсткі сумлення. Невядома, калі б нас лепш і прыгажэй спакушалі, падсылалі жанчын ружовых, худых, як аплатка, ці фантастычных істот з карцін Ераніма Босха. Аднак пекла тады было якое? Сыры дол, завулак забойцаў, барак, названы палацам правасуддзя. Самагонны мефіста ў ленінскім паліто адпраўляў у правінцыю внукаў Аўроры, хлапцоў з бульбянымі тварамі, пачварных дзяўчат з чырвонымі рукамі.
Шчыра кажучы, іх рыторыка была аж занадта дзявёлай. Марк Тулей варочаўся ў дамавіне. Ланцугі таўталогіі, пару паняццяў, як цапы, дыялектыка скуралупаў без вытанчанасці ў развагах, сінтаксіс без прыгажосці ўмоўнага ладу. Так, эстэтыка можа прыдацца ў жыцці. Не варта грэбаваць навукай пра прыгожае. Перш як аб'явім пра далучэнне, трэба ўнікліва даследаваць. Від архітэктуры, рытм барабанаў і дудак, афіцыйныя колеры, ганебны абрад паходы. Нашы вочы і вушы адмовіліся ад паслушэнства. Валадары нашых пачуццяў абралі гордае выгнанне. Это зусім не вымагала моцы характару. Мы мелі крыху неабходнай адвагі. Але па сутнасці гэта было справай густу. Так, густу, які прымушае выйсці, скрывіцца, працадзіць насмешку, нават калі за гэта павінна была зляцець бясцэнная капіцель цела — галава. Відаць, апошняе мы так выходзім на непазбежную маралізатарскую крышачку нотку. Хоць памятаеце, мы наўмысна пачыналі з Герберта рознага, іранічнага, незастылага яшчэ у такой бронзавай позе. Але тым не менш, з пазіцыі польскага досведу і беларускіх змрочных часоў ты як выкладчыца мелі з тобой разам гонар, напрыклад, працаваць з маладымі беларускімі літаратарамі. Гербертаўскія парады маладому літаратару і маладому чытачу беларускаму сёння. Больш вандраваць і аддаваць перавагу музею перад кнайпай і занатоўваць тое, што адчуваеш, бо з гэтага нараджаюцца яго выключныя эсэ. Калі не чыталі эсэ Герберта, вельмі рэкамендую, гэта вельмі пазнавальны і вельмі цікавы досвед вандроўкі ў часе, ў прасторы, ў мастацтве. Слухаць сваіх адначаснікаў і іранізаваць самога сябе. Я б дадаў, адчуваю, як пераключаюцца з нашага каналу на словах пра куфаль, піва і музей, але тым не менш дадам пару словаў. Трэба знаходзіць у нашай песімістычнай напалову пустой шклянцы часам знаходзіць ракурс, нагоды для аптымістычнага ракурсу. Нават страчаная часова радзіма ёсць спосабам адкрывання свету, стварэння свайго там, дзе мы ёсць, выцягванне досведу з усіх кантактаў, якія сённяшняе жыццё непазбежна нам несе, вучыцца ў свету найлепшаму, каб было што паказваць, каб і самім было не сорамна. Гербертаўскі час паказвае, што непазбежна маразм заканчваецца, але гэты маразм не мусіць суправаджацца выкрэсленым часам. Плённа карыстацца сённяшнім непростым часам. А яшчэ вучыцца ў Герберта, відаць, чытаць паміж радкоў. Чытаць тое, чаго не напісалі афіцыйныя гісторыкі і ідэолагі. Ведаць пра тое, што яскравая фізічная перамога не заўсёды перамога маральная. Часам гэта выяўляецца і выходзіць на паверхню. А ў астатнім кідаем вам з Марынай, шаноўныя калегі, дзевяцікніжжа Герберта ці пяцікніжжа беларускіх яго томікаў. Глядзіце, спадзяюся, дадамо парачку спасылак у каментарах да гэтага відэо, дзе можна бліжэй з Гербертам пазнаёміцца, а ў астатнім Google у дапамогу. Марына, пяшчотна сціскаю у віртуальных абдымках. Шчыры дзякуй, што была з намі, дзелілася перакладамі і назіраннямі сваімі літаратуразнаўчымі. Дзякуй вялікі. Яшчэ ж адна парада. Я бачу, ты хочаш саскочыць без культава-пафаснага верша, ну то я гэтыя словы прамоўлю ў любым разе, бо яны
лозунг поэзии, девиз поэзии Герберта. Давай прачытаю. Давай. Што ж рабіць? Як у артыстаў часам, якія чакаюць бісаў, бывае прыпасеная На песня. біс. Пасланне пана Когіта, з якім ягоная 5-я сярэдзінная кніга заканчваецца 74-го года. Слухаць апошнюю фразу як параду, але гэта не значыць, што не слухаць і папярэдніх радкоў, хто толькі яго не інтэрпрэтаваў, не перакладаў, не рабіў музыкай. Таксама верш, які не састаравае, а у беларусаў зрабіўся больш актуальным, чым быў, цалкам з табой згодны. Ідзі, куды пайшлі тыя, да цёмнага краю, па залатое руно нябыту, тваю апошнюю ўзнагароду. Выпрастаны ідзі сярод тых на каленях, тых павергнутых спінамі і павергнутых ніцмам. Ты ўратаваўся не дзеля таго, каб жыць. У цябе мала часу, а трэба сведчыць. Будзь адважны. Калі здраджвае розум, будзь адважны. Па апошнім рахунку толькі гэтае лічыцца. А бяссільны твой гнеў хай будзе як мора, кожнага разу, як будзеш чуць голас зняважаных, бітых. Хай не пакіне цябе сестра твая пагарда, да баязліўцаў, шпегаў і катаў. Яны перамогуць і на тваім пахаванні з палёгкаю кінуць жменьку, а караед напіша палепшаны твой жыццяпіс. І не выбачай. Сапраўды, не ў тваёй гэта ўладзе выбачаць ад імені тых, каму здрадзілі на світанку. Але сцеражыся марнае пыхі. Глядзі ў люстэрка на свой блазенскі твар. Паўтарай, я быў пакліканы, а ці ж не было лепш. Сцеражыся чэрствасці сэрца. Любі ранішнюю крыніцу, птушку з невядомым імем, дуб зімовы, святло на муры, раскошу небу. Ім не патрэбны твой цёплы подых. Яны для таго, каб сказаць, ніхто цябе не суцешыць. Пільнуй. Калі святло на гарах дае знак, устань і ідзі, покуль кроў кружыць у грудзях тваю цёмную зорку. Паўтарай чалавецтва старыя заклёны, байкі і легенды, бо так здабудзеш дабро, якога ты не здабудзеш. Паўтарай вялікія словы, паўтарай іх упарта, як тыя, што ішлі ў пустэльні і гінулі ў пяску. А ўзнагародзяць цябе тым, што ёсць пад рукамі, пугаю смеху, забойствам на сметніку. Ідзі, бо толькі так ты будзеш прыняты ў таварыства халодных чарапоў, у гурт тваіх продкаў Раланда, Гектара, Гільгамеша, абаронцаў краіны без межаў і гораду попелу. Будь верны. Ідзі. Дзякуй, Марына, за замову. Не ўдалося прамаўчаць гэты верш, але, здаецца, дарэчны да партрэта. Часам варта і хрэстаматыйнае словца сказаць. Такі ён шматаблічны Збігнеў Герберт, вечны рызыкант, вечна нероўны сабе самому, глыбейшы, іншы, чым хрэстаматыйны вобраз, вечна актуальны, а у нас тым больш. Заставаймася з літаратурай, шаноўныя калегі, адкрывайма польскую літаратуру, адкрывайма яе ў беларускіх перакладах. Не стамляюся казаць, беларускі пераклад гэта яшчэ і факт нашай літаратуры, а не толькі паклон у польскі бок. Так што карысць і прыемнасць у адным. Ну і сачыце за абвесткамі да сустрэчы на прасторы польскай культуры у санаторыі пад Кліпсідраю. Дзякуй, Марына Казлоўская. Дзякуй вялікія. Перакладчыца. Ну, ідзіце. Усяго добрага, да сустрэчы. Усяго добрага.